Прывітанне, гэта газета новы час. Сёння мы будзем размаўляць з ініцыятывай маршыруй дзетка, распытаем пра яе планы, сутнасць, мэты. Першае пытанне будзе такім: што гэта такое маршыруй дзетка? Гэта ў свой час быў адказ на канкрэтны выклік дзяржаўных органаў, ці гэта даўно наспелая свядомасць грамадства? На самом деле это случилось после выступления президента, когда он раскритиковал концепцию законопроекта о противодействии домашнему насилию. Концепция готовилась МВД достаточно долгое время в консультациях с общественными организациями, и эта концепция была достаточно прогрессивной, и если бы был принят закон потом на основании этой концепции, это гарантировало бы защиту жертвам насилия, предполагало бы усиленные меры профилактики, в том числе помощь агрессорам, да, и какие-то программы по работе с агрессорами и многое-многое другое. И в том числе этот закон предполагал бы более такую эффективную координацию министерств. 5 октября, когда это случилось, мы называем этот день Черной пятницей, мы очень сильно разозлились и вместе со Светой Гатальской сделали группу в Фейсбуке, которая называлась «Маршируй, детка», потому что мы не знали, что нужно сделать, чтобы показать, что эта тема очень важна, и она должна каким-то образом регулироваться, и недостаточно тех мер, которые существуют на данный момент. К группе за час присоединилось 600 человек, к утру у нас было 1500, на следующий день 2000, и мы провели буквально через 2 дня публичную планерку, на которую пришло 100 человек, еще 100 смотрели нас в интернете, где мы обсуждали различные действия, что можно в принципе делать, чтобы вернуться к обсуждению этой концепции, и чтобы государство увидело, что такой закон нужен и важен. Добра, у вас ёсць ужо створаная ініцыятыва, якая яе глобальная асноўная мэта. Гэта прыняцце закона ці нешта большае. Калі прымуць закон, яна скончыць сваё існаванне? Наша мэта, безумоўна, каб, па-першае, вярнуцца да распрацоўкі гэтага закона, а па-другое, каб гаварыць у прынцыпе пра сітуацыю хатняга гвалту, таму што на дадзены момант я лічу, што ў грамадстве ёсць нармалізацыя гвалту, і вельмі шмат людзей знаходзіцца ў гэтай сітуацыі, не разумеючы, што гэта і ёсць гвалт, і з гэтым трэба нешта рабіць. Я думаю, што калі закон будзе прыняты, то наўрад ці ініцыятыва перастане існаваць, хутчэй гэта будзе падтрымка таго, што ўжо існуе, падтрымка таго, што будзе распрацоўвацца. Дзесьці вы казалі, што калі арганізоўвалі гэты ўвесь дзвіж, не чакалі, што выльецца ўсё ў такія маштабы. Раскажыце, як гэта было? Люди присоединялись очень-очень быстро, и за 2 суток в группе стало 2000 человек. После первой встречи была организована вторая встреча, где уже была я в том числе, и там происходило распределение на группы, и люди более активные, которые были готовы помочь или в ближайшее время сделать что-то полезное, они пришли и в принципе разбились на группы. Сейчас у нас действует так или иначе 6 где-то групп. Это говорит о том, что мы открыты всегда. И сейчас недавно мы даже писали о том, что мы ищем СММщиц или СММщиков, фотографов, фотографок. В общем, всех тех, кому не все равно, тех, кто готов принять хоть какое-то участие в нашей инициативе, людей, которые готовы поддержать нас просто словом, не знаю, действием. И мы открыты для всех. И если кто-то хочет к нам прийти и быть с нами, то мы будем рады. Што будзе далей з ініцыятывай, што вы збіраецеся рабіць? Мы хотим организовать санкционированный марш. Мы думали про разные форматы, возможно, это шествие, на котором мы будем говорить про тему домашнего насилия. И сейчас мы как раз-таки готовим программу и собираемся подавать документы в Мингорисполком для того, чтобы получить разрешение на проведение такого марша. Таксама, што яшчэ з таго, што мы плануем зрабіць, вельмі важная частка, я лічу, гэта ўсё-такі мастацтва, якому, як і хатняму гвалту, недастаткова ўдзяляецца ўвага ў нашым грамадстве. Таму гэта выдатны таксама спосаб спалучыць, і праз мастацтва таксама хацелася б даносіць гэтую тэму, але каб не паглыбляцца ў тое, што ўсё вельмі дрэнна, ўсё-такі даваць яшчэ трошку надзеі і радасці. Таму так, мы плануем краўдфандинг, на якім будуць нейкія
нейкія арт-аб'ектны, нейкія ну, цікавыя рэчы, у тым ліку, каб з аднаго боку прыцягнуць увагу, з другого боку, каб зразумець, каб даць магчымасць адчуць вось гэтую еднасць агульную, каб шмат людзей, напрыклад, хадзілі з торбамі з нашым лагатыпам альбо з якім-нибудь яшчэ іншым, прапановайце, калі ласка. Еще мы планируем парламентские слушания. Нам кажется, что это хороший инструмент для того, чтобы обсудить важность темы и чтобы депутаты вообще услышали разные аргументы за и против, потому что, может быть, они не занимались, они изучали эту тему. Оффлайн мероприятия. Мы планируем обучение тому, что такое гендерное насилие, как противостоять домашнему насилию, потому что мы чувствуем, что не всегда наши девушки, женщины знают, каким образом можно себя защитить. И многое-многое другое. Все, что предлагают люди, мы все записываем и планируем это реализовать в течение следующего года. Да любой працоўнай групы можна далучыцца. Гэта абсалютна ўсё ствараецца вось тут і цяпер, толькі з вашага жадання, без некага кіравання звонку. Гэта абсалютна гарызантальная сістэма, прынамсі мы спрабуем у ёй быць. І калі у вас ёсць жаданне, вы можете далучыцца да любой групы альбо стварыць сваю працоўную групу. Гэта ўсё толькі па свайму жаданню, гэта ўсё толькі па свайму вольнаму часу і эмацыйнаму стану. Ну вось пакуль мы ў гэтым і просім у тым ліку дапамогі вашай.